А хочеться цікаву історію про монети і добрих людей. Значить, написав я пост у Трец про те, що збираю монети, і виклав фотку монеток з Сан-Маріна, які я привез у якості сувеніра з Сан-Маріна минулим годом. І ведаеце што? У каментарах мне написаў один добрый чалавек. А у меня таксама ёсць монетка з Сан-Маріна. І паказаў фотку монеткі ў 2 евро. А такія монеткі еўраўскія, Сан-Маріна, Ватыкана ці яшчэ якіх-небудзь дробных дзяржаў, яны даволі рэдкія, бо іх друкуюць не такімі вялікімі накладамі. І ён мне яшчэ пішаш: а хочаш, я табе падарю? І ўзяў і прыслаў мне гэтую монетку 2 евро па сабекошце за 2 евро. І вось я толькі што схадзіў у паштамат і забраў гэтую пасылачку. Зараз буду распаковваць і пакажу вам монетку. Вось глядзіце, 2 евро. З аднаго боку звычайныя евро, як ва ўсіх астатніх краінах. А з іншага боку переворачиваешь, і там написано Сан-Маріна, 2023 год. Клас. Вялікі дзякуй за такі прыемны прэзент.